Поліночка, ну ти можеш тішей? Не могу, я до концерта рыхтуюся. Ось послухай, як у мяне атрымліваецца. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Што ты там гаворыш? Ты ўсё роўна майго адказу не чуеш. Твае спевы і танцы мне перашкаджаюць гуляць. Ты нічога не разумееш. У мяне нават мелодыя атрымалася. Паліначка, ты можаш тупаць і спяваць дзе-небудзь у іншым месцы. Мне тут зручна. Я б паглядзі, як я цудоўна гуляю ў камп'ютар. Гэта не цікава, я хачу сама. Тады пасядзі ціхенька і пачакай, пакуль я ўзровень прайду. Ну добра, толькі ты давай хутчэй. Так. Ой. Всім привітання. Привітання, Буслічок. А чому ти такі сумний? Слухайте, я навіть у навушниках чую, як Буслік уздихає. Спиніся, коляска. Ой-ой-ой, я ніяк не можу. Яно само здихається. Ой-ой-ой-ой. Буслічок, що з тобою відбувається? Мені вельми сумно. Ой, не, так справа не пойде. Мой комп'ютер відказується працювати за гэтага суму. Ой. Буслічок, що з тобою? Спині своє сльози, бо зараз у нашому покої буде потоп. Я не можу. У мене великий сум. Сябрука на мяне пакрыўдзілася і не жадае нават размаўляць. Ай-яй-яй, не вельмі прыемна. Зусім не прыемна. А з-за чаго сябрука пакрыўдзілася? Ты я не паклікаў яе з сабой гуляць, а яна чакала-чакала. І вырашыла, што яна не будзе са мной ніколі гуляць. Ніколі-ніколі. Буслічок, ну трэба вас як-небудзь памірыць. Ага. Я не ведаю, што рабіць. Я хачу толькі сядзець і плакаць. Буслічок, спыніся, калі ласка. А мы з Палінкай табе дапаможам. Мы ж твае лепшыя сябры. Вазьмі, прыйдзі да сваёй сяброўкі з якім-небудзь падарункам. А што? Можна паспрабаваць. Моя сябрука вельмі любіць мяккія цацкі. Вось і прыйдзі з такой да яе. Яна адразу перастане сердаваць. А толькі вось якую цацку выбраць? Ой, ой, іх столькі. А моя парада лепш прынесці сяброўцы вялікую талерку цукерак. Ой, і гэта паспрабую. Я ведаю, якія ў яе самыя любімыя цукеркі. Вось, і няхай частуецца. Толькі ў яе ад такой колькасці цукерак могуць зубкі папсавацца. Ага, і жывот можа разбалецца. Ну, і праўда, усе цукеркі лепш не аддаваць. А самім што тады застанецца? Топа, гэта ж для лепшай сяброўкі. Тым больш, што мы пасварыліся. Ну, тады трэба прыдумаць што-небудзь яшчэ. А што, калі праспяваць ёй? Якія песні яна любіць? Усе тыя, пад якія можна танцаваць. А ты яшчэ і танец выканай. Будзе тое, што трэба. Сапраўдны канцэрт. О, солны! Ой-ой-ой! Буслічок! Ой, не трэба! Не трэба спяваць! Не трэба, не трэба, бо твая сябрука падумае, што ты спецыяльна яе дражніш. Ой-ой-ой, сам разумею, што артыст з мяне не вельмі добры і што такі спосаб памірыцца не падыдзе. А можа табе намаляваць партрэт тваёй сябрукі і ўручыць ёй? Вось такі? Здорово! А калі ёй партрэт не спадабаецца, яна разуецца яшчэ больш. Ну, тады не трэба такіх эксперыментаў. А што ж мне рабіць? Як то ты памірыцца з сяброўкай? Зноў пачалося! Супакойся! Не магу. Буслічак, мы цябе ў бядзе не пакінем. Ой, а можа не трэба усіх гэтых падарункаў і цукерак, а я проста набяруся смеласці і пайду да яе. І што скажаш? І не ведаю,
Подкажите, а якими словами мирыцца? А скажи просто. Прабач, калі ласка. Прабач, калі ласка. А яшчэ можна дадаць. Давай зноў сябраваць. Прабач, калі ласка. Давай зноў сябраваць. Усё проста. Просто ды не просто, каб ні на што не забыцца і нічога не пераблытаць. Буслік, ты не марнуй час, бяжы да сябрункі. І запрасі яе разам паглядзець цікавы мультфільм. Так і зраблю, я пабег! Ой, дякуй, усё атрымалася. Мы з сяброкай сустрэліся, а яна таксама ішла да мяне, каб папрасіць прабачэння. Ой, яна вельмі сумавала і перажывала. Мы з ёй разам у мультфільм паглядзелі. Ай, нагаварыліся і насмяяліся. Ну, вось і здорава. Болі не сварыцеся. Ой, не будзем. Ну, а зараз давайце пажадаем усім сваім сябрам добрай ночы! А потым памыем тварыкі, пачысцім зубкі, ды адправімся ў ложачкі глядзець цікавыя сны. І ў сне мы абавязкова ўбачым сваіх сяброў. Дабраноч, маленькія! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за блоки, синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смокли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие. Баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Па крысе, на расе, патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі, спяць і мышкі, і стрыжы. Спяць машыны ў гаражы, ты таксама каля мамы, ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засы. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.